Прывітанне, мяне зовут Ваня, і сёння я сам пагляджу і вам пакажу прэфектуру Сідзуока. Мы зараз у аэрапорце Фудзі-Сідзуока, які знаходзіцца каля гары Фудзі і горада Сідзуока. Пакуль усё лагічна. Мы ўжо наведвалі зімой тут некалькі месцаў, калі ездзілі глядзець на Фудзіяму. Чым вядома прэфектура Сідзуока? Акрамя самай высокай гары, тут яшчэ ёсць трохтысячнікі, якія разам клічуцца ў народзе японскімі Альпамі. Ось, таксама тут шмат цікавых мастоў, чайныя палі, канешне, але пачнем мы зусім не з гэтага. Прэфектура Сідзуока знаходзіцца ў цэнтральнай частцы Японіі, на ўзбярэжжы Ціхага акіяна. На ўсходзе прэфектуры ёсць паўвостраў Ідзу, які славуты прыгожымі пляжамі. А вось у цэнтры і на захадзе, дзе мы будзем сёння катацца, пляжаў амаль няма. Ну а тыя, што ёсць, больш для рыбалкі, чым для плавання. Вось гэты шырокі бераг не зусім пляж, а пясчаныя дзюны Накатаджіма, што ў горадзе Хамамацу. Сёння я пакінуў дома жонку сачыць за дзецьмі, а сам адправіўся на 2 дні у падарожжа з сябрамі. Ось такі я сем'янін. Так, згоден. Ну, Валеру вы уже, мабыць, памятаеце? А вось там японка Чихіро. Конничева. Мы знаёмы толькі некалькі гадзін, таму пакуль нічого дрэннага сказаць не магу. Не, добра дзяўчына. Просто у іх там шуры-муры. За дрэнныя словы можна і ў бачыну атрымаць. Ну што, пра дзюны. Занадта гучнае слова для гэтага месца. Дзюны. У жніўні паедзем у прэфектуры Тоторы, вось там дзюны. Ну а тут так, кар'ер каля мора. А вось мора сёння прыгожае. Мы калі планавалі гэтую паездку, думалі спачатку тут пакупацца. Ну не тут, а вось там, на беразе. Але вы бачыце, якое надвор'е. Усё неба шэрае. Але дажджоў няма. Хаця ўжо пачаўся сезон дажджоў. Вельмі душна. Ужо вельмі душна. Гэта дзіўна, бо звычайна душна становіцца дзесьці у сярэдзіне жніўня. Ось. Але яшчэ не спякотна. Ну так, нормально. Але можна было і пакупацца. Мы зараз зноў каля вады, на гэты раз каля горнай ракі, каб пабачыць мост Юмі-но-Цурибаші. І вось тут, як кажуць у бабруйску, must see place. Вельмі прыгожа, і прырода, і сам мост. Так, нам сёння не вельмі пашанцавала з надвор'ем. І вельмі воблачна, да і ўжо дождж пачаўся. Дабірацца сюды складана. Мы ехалі па горнай дарозе больш 2 гадзін, але гэта таго варта. Назва перакладаецца як рыбалка мары. Чаму не ведаю? Бо тут асабліва не парыбачыш. Ён не вельмі устойлівы.
Раней я тут быў з сям'ёй, прайшоў з дачкою ўвесь мост, а жонка з сынам на руках прайшла толькі палову. Пачаўся моцны вецер, і мост так закаўбасіла, што я сур'ёзна так спужаўся. Ужо ўявіў, як яны падаюць, як я скачу за імі. Добра, што ўсё абышлося. Не шпацыруйце па такіх мастах з дзецьмі на руках. Небяспечна. У 2 кіламетрах ёсць такі самы мост-блізнюк і невялікая вёска, дзе ёсць усё неабходнае для турыстаў: рэстараны, гатэлі і нават онсэны. Яшчэ адзін мост, на гэты раз не толькі пешаходны, але яшчэ і чыгуначны. Называецца ён Окой-Козё, мабыць, не памятаю. Карацей, тут не вельмі добра бачна, але вось гэтая рака, яна паварочвае там, і гэты мост праходзіць праз яе 2 разы. Цягнік сюды прыходзіць рэдка, таму вось там на станцыі паставілі нейкія штукі, каб было чым людзей забаўляць. Ну што, давайте паглядзім. А у нас ужо пачаўся другі дзень, і пачаўся ён лепей, чым учора. Я маю на ўвазе надвор'е. Працягваем тэму мастоў. Вось там мост Хорай. Збоку такі звычайны мост, мабыць, і міма праехалі б, калі б не вось гэты куб, на якім напісана, што мост Хорай занесены ў кнігу рэкордаў Гіннеса як самы даўжэйшы драўляны мост у свеце. О! Фактычна ўсё так, афіцыйна. Але ж ён не цалкам драўляны, некаторыя апоры жалезабетонныя, а самае галоўнае, што ў Мьянме знаходзіцца мост даўжэйшы, але там не да рэкордаў зараз. Мост не бясплатны. Вось там стаіць каса, але зараз 6 гадзін раніцы, яна, канешне, зачынена. Таму ў гэтым выпадку трэба 100 йен класці вось у гэтую штуку. Такі дэтэктар сумленнасці. А ў мяне дробязі няма. Ха-ха. Што рабіць? Даўжыня моста 897 метраў. А ў добрае надвор'е, ідучы па мосце, можна любавацца Фудзіямай. А зараз мы пад'ехалі да горада Сідзуока. Гэта адміністрацыйны цэнтр усей прэфектуры. І мы вырашылі паглядзець на гэты горад зверху. А каб гэта зрабіць, трэба падняцца. Ну што, пайшлі. Адчыняем. Пайшлі з намі. Ну все, падняліся. Але падняцца было проста. Ось спускацца, я думаю, будзе складана, бо небяспечна. Дык вось, хочу паказаць вам, куды мы падняліся. А?
Ось там Шидзуока. Год таму я ўжо рабіў падрабязны ролик пра японскі зялёны чай. Тады я здымаў відэа пра горад Уджі, што ў прэфектуры Кіёта. Чай Уджі гэта ўжо сусветна вядомы бренд. Туды едуць, каб папіць, купіць, прыняць удзел у чайных цырымоніях і гэтак далей. А вось каб шпацыраваць па чайным плантацыям, часцей едуць сюды у прэфектуру Шидзуока. Бо тэрыторыя вялізная і краявіды розныя. І на фоне гарадоў, і на фоне акіяна, і на фоне Фудзіямы. Мы абралі апошні варыянт у Убуці Сасаба. Адна з самых знакамітых плантацый, таму што насупраць гары Фудзі, якой зараз не бачна. Надвор'е просто супер, вельмі добрае неба, яснае неба, але Фудзіяма вырашыла прыцягнуць усе воблакі да сабе. Мы, беларусы, народ цярплівы, мы пачакаем. І чакаць прыйшлося доўга. Ну, але чаканне гэта наш нацыянальны від спорту. Таму вулкан мы ўсё ж пабачылі. Наступнае месца каля гары Фудзі. Чаму я так крычу? Таму што мы каля вадаспада, аднаго з самых прыгажэйшых вадаспадаў у Японіі, на мой погляд. Заінтрыгаваў? Вадаспад Шираіто. Дарэчы, калі вы хочаце паглядзець на гэтую прыгажосць сваімі вачыма, у мяне для вас добрыя навіны. Японія пачала пускаць турыстаў. Але ёсць шмат але. Ну, па-першае, пакуль толькі тых турыстаў, якія купляюць туры ў Японію. Па-другое, краіны падзялілі на групы. Напрыклад, расейцы папалі ў добрую групу, ім нават вакцыны не патрэбны, толькі тэст. Беларусы і украінцы папалі ў групу так сабе. Гэта значыць, што калі вы вакцынаваліся 3 разы, то праблем таксама ніякіх. Але расійскія і кітайскія вакцыны не падыходзяць. Калі ў вас няма неабходных вакцын, то трэба зрабіць тэст перад вылетам і пасля прылёту. І ў любым выпадку прасядзець на карантыне 3 дні. Карацей, тэарэтычна прыляцець можна, а вось практычна пакуль складана.
Але калі вы ці ваши знаёмыя вырашылі прыляцець і вам патрэбен чалавек, які ўсё пакажа, ўсё раскажа, я такога чалавека ведаю. Калі ў мяне будзе час, а у вас грошы, то дамовімся. І апошняе месца на сёння возера Танукі. Вельмі маленькае, на жаль, ужо вось там Фудзіямы не бачна, але ўсё роўна тут вельмі прыгожа. Мяне папрасіла жонка купіць нешта у якасці сувеніраў. Я лепей не надумаўся, купіў чаю мясцовага. Хачу чаю ці гарбаты. Я сказаў гарбаты. Вось. Карацей, калі вам спадабалася гэтае відэа, ставце вялікі палец уверх, лепей 2, пішыце каменты, падпісвайцеся, калі яшчэ гэтага не зрабілі. Ну, а пакуль.